XIX стагоддзя. Вялікая Брытанія. У самай паспяховай краіне тагачаснага свету была адна вельмі ганебная для хрысціянскай нацыі праблема. Гандаль рабамі, які стаў крыніцай узбагачэння для многіх прадстаўнікоў арыстакратыі і ўплывовых асобаў. І толькі чалавек з рэфармацыйным светапоглядам не мог мірыцца з такім укладам. Уільям Уілберфорс, як дэпутат парламенту, першым узняў пытанне пра адмену гандлю рабамі. Займаючыся такім гандлем, людзі забыліся на тое, што ўсе яны створаныя Богам і створаныя роўнымі. Гандляры рабамі клеймавалі тых, каго прадавалі на знак, што тыя належаць ужо не Господу, а чалавеку. Тысячы нявольнікаў, закутых у кайданы, амаль без ежы і паветра, перапраўляліся праз акіян, каб стаць уласнасцю іншых людзей. Многія не вытрымлівалі і гінулі яшчэ ў дарозе. Гэтую ганьбу трэба было спыніць.